Пхеньян 25 сакавіка. Пакуль у Беларусі дзень волі пад забаронай, Александра Лукашэнку ў Паўночнай Карэі сустракалі так, нібыта гэта там галоўнае свята краіны. Маштаб уражвае: картэжы, ганаровая варта, дзеці са сцяжкамі і нават белыя коні. Праграму Лукашэнка пачаў з маўзалею Кім Сусан. Дыктатар Беларусі наведаў так званую залу несмяротнасці, дзе ў саркафагах захоўваюцца целы мінулых правадыроў КНДР, Кім Ір Сена і Кім Чен Іра. Гэта абавязковы рытуал для Паўночнай Карэі, дзе культ асобы падмурак дзяржавы, які, здаецца, вельмі імпануе госцю з Менска. Галоўная частка візіту — сустрэча з Кім Чен Ынам. Вынікам 2 дзён стала падпісанне дамовы аб сяброўстве і супрацы. Канкрэтыкі ў дакуменце вобмаль, але прагучалі заявы пра супольныя пазіцыі і шматпалярны свет. Фактычна Менск афіцыйна замацаваўся ў кампаніі краіну-ізгояў, якія знаходзяцца пад жорсткімі міжнароднымі санкцыямі. Геапалітычны падтэкст візіту выявіўся ля помніку героям Карэі. Кветкі туды ўскладаў Мікалай Лукашенка. Як паведамляе канал Пул Первого, зрабіў ён гэта па просьбе Владзіміра Пуціна. Гэта своеасаблівы жэст удзячнасці Пхеньяну за пастаўкі снарадаў і адпраўку паўночнакарэйскіх вайскоўцаў на вайну супраць Украіны. Абмен падарункамі ператварыўся ў парад сімвалізму. Лукашенка павёз дадому золата, шаблю і вазу са сваім уласным партрэтам. Кім Чен Ыну ў адказ уручылі слуцкі пояс і мадыфікаваны аўтамат Калашнікава. Сімвалічна, што магазин з аўтамата на ўсялякі выпадак дасталі яшчэ да моманту ўручэння. На развітанне Лукашенка рассыпаўся ў кампліментах і паабяцаў Карэі вялікую будучыню. Аднак рэальнасць іншая. Пакуль дыктатары абменьваюцца кампліментамі, жыхары КНДР застаюцца ў татальнай ізаляцыі і галечы, дзе любое іншадумства караецца лагерам або смерцю. Вось зараз мы паглядзелі сюжэт аб тым, як Лукашенка паехаў у Паўночную Карэю. Навошта Лукашенка пасунуўся туды? Таксама пэўны знак. Лукашенка лічыць, што Паўночная Карэя — гэта канчатковы прыпынак для беларусаў. Той рэжым, які ёсць у Паўночнай Карэі, гэта ў пэўным сэнсе ўзор. У гэтым накірунку рухаецца ўся рэпрэсіўная машына рэжыму. І яму відавочна было прыемна бачыць, як там усё падстрыжана, як там усё з захапленнем вітаецца, якія радасныя там у двукоссі дзеткі, вайскоўцы, простыя грамадзяне за ўсёй гэтай шырмай, за ўсёй гэтай мішурой галеча і страх. Лукашэнку гэта падабаецца. Лукашенка баіцца свайго народа больш, чым Захаду і больш, чым Расіі. І Паўночная Карэя — гэта такі сігнал усім беларусам: глядзіце, сядзіце ціха. Вось у дзень волі прыязджае ў Паўночную Карэю, нічога, не будзе ніякіх паслабленняў. Нягледзячы на тое, што вызваляюць палітвязняў, майце на ўвазе, будзе так, як тут. Спадар Севярынец, мне падаецца, 6 гадоў вы праводзілі гэты дзень за кратамі, так? Ці я памыляюсь? Святкавалі вы там? Як святкавалі? Унутры сябе. Святкавалі, канешне, своеасабліва. У 2021 годзе на Валадарцы віншавалі з днём волі начальства на праверцы. Такая грабавая цішыня была ў адказ. У 22 годзе там якраз пачалася вайна. І святкаванне было, хутчэй, пад знакам Украіны. Мы збіраліся, размаўлялі з тымі хлопцамі, якія супраць вайны і за перамогу Украіны. Тайком, канешне, у калоніі ў Шклове. У 23 годзе мне выпала, што ў гэты дзень стаяў у царкве, ад атрада быў адзін, і побач са мной стаяў цэлы маёр, сачыў, каб я не вывесіў на царкве бел-чырвон-белы сцяг. Ён сам мне пра гэта сказаў. Вось. І ўрэшце рэшт сёлетні дзень волі сустрэў на вуліцы ў Вільні разам з беларусамі Вільні. Вельмі файнае адчуванне. Як быццам вярнуўся ў Менск на лепшай акцыі. Атмасфера была цудоўная. Тая каманда, якая зрабіла 6 і мітынг у Вільні, канешне, малайцы. Пасля 2020 года беларусы вельмі моцна выраслі. Я з задавальненнем проста гляджу на тых людзей, якія арганізуюць сёлета дзень волі па ўсім свеце. Прафесіяналы, людзі натхнёныя, упартыя, гатовыя ісці ў змаганні за Беларусь да канца. Гэта ўражвае.
Дарэчы, да святкавання, адчування шмат хто з прэзідэнтаў, кіраўнікоў розных дзяржаў далучыўся да віншавання. Мне падаецца, у беларусаў вось маршы вольныя, вось гэты шлях да волі, адчуванне, што іншыя краіны цябе таксама віншуюць, напрыклад, тая ж вось гэты палац у Варшаве бела-чырвоны. І калі да цябе звяртаюцца прэзідэнты дэмакратычных краінаў і віншуюць цябе з днём волі, як беларусы ці беларуску, гэта таксама адчуванне. Да гэтых віншаванняў далучыўся спадар Зеленскі. А вы, спадар Павел, якраз 25 сакавіка былі на форуме «Шлях да волі» ў Кіеве. Мабыць, ёсць нейкія навіны пра змяненне ці, мабыць, нейкія крокі вось новых беларуска-украінскіх дэмакратычных адносінаў? Ну, такія змяненні відавочна адчуваюцца. Па-першае, все пачалося з сустрэчы спадара прэзідэнта Зеленскага са Святланай Ціхановскай, нашай нацыянальнай лідаркай. І гэта быў знак таго, што вецер перамен ужо сапраўды падзьмуў і ў беларускі бок. Украінцы пачалі больш задумвацца стратэгічна, а што будзе ў будучыні, якія стасункі магчымыя. І ім вельмі важна, каб у іх быў прадказальны і добры партнёр з поўначы, бо ўсё ж такі 1000 кіламетраў супольнай мяжы. І таму цяпер яны ўжо разважаюць не проста тактычна, як бы, як кажуць, не злаваць дзеда, да, і не ўцягнуць яго ў вайну. Вось, а ўжо разважаюць пра то, а што будзе заўтра, да? Ці застанецца Беларусь пагрозай, ці яна можа стаць фактарам рэгіянальнай бяспекі. І вось цяпер думаюць пра фактар бяспекі. Які адказ у іх ёсць? Ці ёсць ён увогуле? Адказ ёсць такі, што нам ужо трэба працаваць, і працаваць сур'ёзна. І вось гэты форум, які ўжо праходзіў другі раз у Кіеве, першы раз ён адбываўся 2 гады таму, і больш такі быў мілітарны, бяспекавы. А цяпер мы пашырылі колькасць тэм, абмяркоўвалі і эканоміку, і культуру, і уласна бяспеку, і зразумелі, што без канкрэтных крокаў, без вырашэння канкрэтных пытанняў, без стварэння рабочых фарматаў супольных дзеянняў у нас проста не атрымаецца прасунуцца далей да бяспечнай будучыні. Калі Зеленскі сустрэнецца з Ціхановскай? Я думаю, гэта пытанне тэхнічнае, і мы верым у тое, што гэта адбудзецца неўзабаве. То есть там няма нейкіх такіх пытанняў, што называецца, складанасцяў палітычных, але, ну, зразумела, што у Зеленскага вельмі насычаны графік. Да, і у Святланы Ціхановскай ён таксама не такі просты. Таму сустрэць гэтых двух чалавек не заўсёды лёгкі квест. Будзем чакаць гэта. Дарэчы, у мяне ёсць пытанне, бо я не бачыла, што ў гэтым годзе, напрыклад, там пісала прапаганда пра Дзень волі, але заўсёды яны усе, і Лукашенко асабіста, яны так ставяцца, ну, гэтага пужаюцца. Ну, нібыта гэта нешта вельмі страшнае. Яны пужаюцца, і яны нас пужаюць яшчэ. Спрабуюць пужаць. Чаму яны не могуць гэта неяк так спусціць, як яны кажуць, ай, гэтыя там, як яны кажуць, змагары. Чаму гэта заўсёды у іх нейкія мурашы, якія выклікаюць, вось людзі зноў выйшлі, людзі зноў памятаюць. Яшчэ вось і прэзідэнты дэмакратычных краінаў далучаюцца. Ну, спадар Павел, в прынцыпе, все слушна сказаў. Лукашенко баіцца перадусім свайго народа. А калі народ святкуе сваё нацыянальнае свята і святкуе насуперак, а не дзякуючы уладам, то, канешне, гэта сігнал таго, што мы ўсё помнім, мы гатовы змагацца і далей за сваю свабодную незалежную Беларусь. І тое, што мы гэта паказваем нават з вуліц там Варшавы, Вільні ці Сіэтла, гэта сведчанне таго, што мы гатовы гэта трансляваць усяму свету. І вось гэта іх бянтэжыць і даводзіць да шаленства, што весь свет бачыць, што беларусы маюць іншую вольную павестку, а не толькі той КНДР, якім прапануе Лукашенко. А спадар Свярыніс, насамрэч гэта іх бянтэжыць. Насамрэч яны пужаюцца нашага святкавання 25 сакавіка, і ўсё гэта адбываецца. Ці гэта нешта іншае? Ну, я дакладна не разумею. Лукашенко ведае, што нават армія, нават цэлая там дывізія ягонай асабістай аховы не здольныя будуць спыніць цэлы народ. Лукашенко і ягоныя памагатыя кінулі выклік цэламу народу, больш за тое партызанскаму народу. І яны цудоўна разумеюць, бывае час, калі выхад дзесяткаў і соцень тысяч людзей на вуліцу проста абрушвае рэжым,
самим духом натхняется увесь народ, вся нация, и системы карные механизмы перестают працаваць. Колькі б не было жорсткасці в адказ, колькі б не было страху в адказ. Падобным чынам руйнаваліся многія таталітарныя, аўтарытарныя рэжымы. Просто раз, некалькі дзён волі, некалькі дзён народ удыхае на поўныя грудзі, і все, пачынае сыпацца сістэма, пачынаюць разбягацца, хавацца тыя, хто адказны за злачынныя загады, кідаюць зброю тыя, хто павінны, па ідэі, абараняць рэжым, і гэта все адбываецца просто нечакана, як цуд. Мы нават цягам свайго жыцця назіралі такія прыклады. Падалі дыктатуры, падала імперія зла на нашых вачах, Савецкі Саюз, і яны цудоўна ведаюць, што гэта бывае. Яны цудоўна разумеюць, што запалам вось у такой сітуацыі будуць якраз людзі пад чырвона-белымі сцягамі. І таму яны рэагуюць страшэнна нервова, менавіта таму яны палохаюць, менавіта таму яны абяцаюць крымінальныя справы ўсім удзельнікам, здавалася б, бяскрыўдных святкаванняў, таму што беларусы рыхтуюцца, беларусы трэніруюцца, калі хочаце. І ўрэшце рэшт, в адзін цудоўны дзень выхад беларусаў на плошчу ў Беларусі і далучэнне тых беларусаў, якія за мяжой, все, рэжыму няма. Але ж хочацца, каб яшчэ і адбыўся наступны выхад палітвязняў, таксама, каб у іх хутчэй была магчымасць далучыцца і да святкаванняў, да нашага нармалёвага жыцця, але ж такія навіны пра Сцяпана Латыпава, якія мы атрымалі, што ён зрабіў за гэты час ужо 3 спробы суіцыду ў зняволенні. Спадар Павел, можаце распавесці з свайго досведу, што адбываецца ўнутры беларускіх калоній, чаму, мабыць, зразумець, чаму ён гэта робіць, і гэта зразумела, што гэта сігналы пра дапамогу, і як мы можам яму дапамагчы, як дэмакратычная супольнасць, як прадстаўнікі розных арганізацыяў, медыяў і таксама іншага. У першую чаргу варта звяртаць увагу на такія выпадкі перамоўшчыка з боку Амерыкі, спадара Коула. Наколькі я ведаю, ён ужо ў курсе гэтай сітуацыі. У Вільні я ведаю, што ў бліжэйшыя выходныя адбудзецца акцыя ў падтрымку Сцяпана Латыпава. І я думаю, што шмат дзе ў свеце гэтыя акцыі звернуць увагу людзей, што прымаюць рашэнні. Безумоўна, тых людзей, якія знаходзяцца пад ударам, якія знаходзяцца на мяжы, трэба выцягваць у першую чаргу, трэба патрабаваць ад Лукашэнкі не толькі вызваленне палітвязняў, але і спынення рэпрэсіяў. Лукашенко не хоча з гэтым згаджацца, выкручваецца, таму што яму трэба трымаць узровень страху ў грамадстве. Адначасова Расія супраць вызвалення палітвязняў, але Лукашенко, падобна на тое, прыпёрты да сценкі. Яму таксама вельмі не спадабалася Венесуэла, Куба, Іран, усё, што адбываецца зараз у свеце з тиранічнымі рэжымамі, і ўсё гэта прымушае яго вельмі моцна нервавацца. Наша задача тут і маліцца, і інфармаваць сусветную супольнасць, і змагацца за тое, каб усе людзі былі вызвалены.